Тоска. У 16 гадоў Барталі захапілася стылем фламенка, аднак у 17 вырашыла заняцца класічнай музыкай і пачала вучыцца ў славутай рымскай акадэміі Санта-Чечилия. Праз 2 гады выступіла ў тэлевізійным шоу спявачкі Кацеры Чарэллі «Новыя таленты» і атрымала першае прызнанне. Самы час нам паслухаць спевы Чечилии Барталі. Калі ласка, папулярная арыя з оперы Моцарта «Так робяць усе жанчыны». Muore da questo